Хорватія. Спліт. Аспалатас, спалатум, спалато. Спліт у Хорватії. Жовтазель, жовтая кветка. Горад назвала. Горад – вялікі палац, што паўстаў вакол палаца Дыяклетыяна. І сёння ён такі ж, як тады, у далёкім мінулым, на пачатку 4-го стагоддзя. І сёння тут чорныя сфінксы з Егіпта на варце. Усё тыя ж, хоць маюць больш за 3000 гадоў. Любіў імператар Егіпет. А сёння вандроўнікі любяць Спліт, спадчыну ЮНЕСКО. І лепшага месца, каб зняць гульню тронаў ва ўсім свеце, не знайшлі.